4,5 тисячі операцій у год, у тим ліку по лінії мікрохірургії. Прикладно 6 тисяч пацієнтів. І гэта толькі у стаціонарных аддзяленнях, яких, до речі, на Гомельщині налічваецца 3. Сьогодні гэта агульны вобраз офтальмологічнай службы нашай вобласці. За сухімі ж лічбамі стаяць конкретные люди, якія атрымалі шанец бачыць свет на свои вочы, і медыкі, якія падарылі ім такую магчымасць. Мы аказываем всю возможную помощь, которая возможна в настоящее время, скажем, в мире. Вот. Это стандартная, как бы уже считается, хирургия катаракты. Мы имплантируем лучшие в мире хрусталики, проводя вот бесшовную хирургию катаракты с имплантацией хрусталиков. Также у нас широко проводится высокотехнологічныя операцыі. У такой сферы, як офтальмалогія, многае залежыць ад абсталявання. Калі яно дазваляе выключыць ручны ўдзел хірурга і цалкам камп'ютарызаваць працэс, тады шанцы на выздараўленне рэзка ўзрастаюць. Дасягнуць гэтага дазваляе эксімер-лазерная ўстаноўка, якая знаходзіцца ў Гомельскай абласной спецыялізаванай клінічнай бальніцы. Гэты апарат самы сучасны ў сваём родзе. Пры яго дапамозе аперацыю на абодва вока можна правесці ўсяго за 15 хвілін. Дарэчы, чым менш доўжыцца аперацыя, тым менш і рызыка пасля операционных ускладнений. Лазерная коррекция зрения предусматривает восстановление зрения, практически полное восстановление до единицы зрения с помощью вот такой вот эксимер-лазерной установки. Когда у нас его не было, естественно, мы не могли этого делать. Установка з'явілася тут прыкладна год таму. За гэты час магчымасць дакладна бачыць свет без акуляраў і лінзаў атрымалі прыкладна 1,5 тысячі чалавек. Ва ўсёй Беларусі такой жа тэхнікай можа пахваліцца толькі сталіца. Дарэчы, мінскія і гомельскія ўрачы цесна супрацоўнічаюць і часам становяцца побач каля аперацыйнага стала, калі гэтага патрабуе здароўе пацыента. Так, усяго некалькі тыдняў таму гомельскія хірургі разам з калегамі з рэспубліканскага цэнтра отарыналарынгалогіі правялі унікальную аперацыю па выманні асколка шкла з вока. Зрабілі гэта без скальпеля і разрэзаў. У выніку пацярпелае вока ўдалося захаваць. Я веру ў нашу медыцыну. Она не сама худшая ў мире, а наоборот. И я в этом убедился. Спасибо врачам. В общем, по-человечески отнеслись и с пониманием и сделали все возможное. Зараз мужчына знаходзіцца на рэабілітацыі ў Гомельскай абласной спецыялізаванай клінічнай бальніцы. Пасля аперацыі адчувае сябе добра, дзеліцца ўражаннямі і надзеямі на поўнае выздараўленне. Ганна Кавалёва, Сергей Лукашук, Тэлерадыёкампанія Гомель.